Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. Уявіце сабе, адзін малады хімік у маленькай кватэры змешвае фарбу для валасоў на сваёй кухні. Прайдзе больш за 100 гадоў, і яго кампанія будзе каштаваць дзесяткі мільярдаў долараў. Валодаць такімі брэндамі, як Maybelline, Lancome, Garnier і Curls. А яе прадукцыя будзе прадавацца практычна ў кожнай краіне свету. Але вось пытанне. Як звычайны французскі хімік здолеў пабудаваць самую вялікую касметычную кампанію ў свеце? І ці праўда, што гісторыя L'Oréal мае не толькі гучныя поспехі, але і вельмі цёмныя старонкі? Ты на канале Брэндава хата. Пакуль не забыў, пастаў падабайку. Даслухайце да канца, таму што напрыканцы відэа я раскажу пра галоўны урок, які можа ўзяць для сябе кожны прадпрымальнік, блогер ці нават студэнт з гісторыі гэтага брэнда. А яшчэ напішыце ў каментарах, якім брэндам з сям'і L'Oréal вы карысталіся хоць раз у жыцці. Магчыма, вы нават не ведалі, што ён належыць L'Oréal. А зараз паехалі. На двары 1907 год. У Францыі жыў малады хімік Яўген Шулер. У той час жанчыны часта фарбавалі валасы сродкамі, якія былі небяспечнымі, нестабільнымі і маглі нават пашкодзіць скуру галавы. Шулер вырашыў знайсці лепшае рашэнне. Ён працаваў днямі і начамі і ўрэшце стварыў новую формулу фарбы для валасоў. Гэта быў яго першы вялікі прарыў. Ён назваў свой прадукт L'Oréal. Назва пазней ператварылася ў L'Oréal. І вось тут пачынаецца сапраўдная магія. Замест таго, каб проста прадаваць прадукт у крамах, Шулер асабіста хадзіў па парыжскіх салонах прыгажосці і прапаноўваў сваю фарбу цырульнікам. Простая ідэя, але яна спрацавала. Як кажуць беларусы, кропля камень точыць. Дзень за днём, кліент за кліентам і бізнес, як і брэнд, пачаў расці. У 1920-х і 1930-х гадах кампанія ўжо выходзіць за межы Францыі. Тады ж L'Oréal пачынае разумець нешта вельмі важнае. Людзі купляюць не проста касметыку, яны купляюць упэўненасць, яны купляюць надзею выглядаць лепш, яны купляюць эмоцыі. Менавіта таму кампанія пачынае шмат укладваць у рэкламу. І гэта быў геніяльны ход. Пакуль іншыя кампаніі прадавалі прадукты, L'Oréal ужо прадавала мары. Ці чулі вы калі-небудзь фразу «бо ты гэтага вартая»? Канешне, у англійскім варыянце «because you're worth it». Гэта адзін з самых вядомых рэкламных слоганаў у гісторыі. Ён з'явіўся ў 1970-х гадах. На той час гэта была амаль рэвалюцыйная ідэя. Не мужчына вырашае, як павінна выглядаць жанчына, не грамадства, а сама жанчына. Для свайго часу гэта была вельмі смела. І вось тут многія будуць у шоку. Калі я скажу назву L'Oréal, вы можете падумаць толькі пра адзін брэнд, але насамрэч гэта цэлая імперія. У склад групы ўваходзяць звычайна L'Oréal Paris, Garnier, Maybelline New York, Lancome, Curls, La Roche-Posay, Vichy, NYX Professional Makeup, Redken, Matrix, CeraVe, Urban Decay і многія іншыя. Таму ёсць вялікая верагоднасць, што ў вашай ваннай ужо стаіць хаця б адзін прадукт кампаніі L'Oréal. Зараз будзе частка, пра якую брэнды звычайна не любяць гаварыць, бо гісторыя вялікіх кампаній гэта не толькі поспехі, і на працягу дзесяцігоддзяў L'Oréal неаднаразова трапляла ў цэнтр скандалаў. У сярэдзіне 2000-х кампанія апынулася ў цэнтры гучных абмеркаванняў у Францыі. Некаторыя былыя супрацоўнікі і рэкрутынгавыя партнёры сцвярджалі, што пры выбары персаналу выкарыстоўваліся спрэчныя крытэрыі, звязаныя з паходжаннем кандыдатаў. Гэта выклікала вялікі грамадскі рэзананс. Кампанія адмаўляла наяўнасць сістэмнай дыскрымінацыі і пазней узмацніла праграмы разнастайнасці і інклюзіі. На працягу многіх гадоў частка касметычных прадуктаў кампаніі прадавалася як сродкі для асвятлення скуры. Крытыкі сцвярджалі, што такая рэклама можа падтрымліваць шкодныя сацыяльныя стэрэатыпы. Асабліва востра гэта абмяркоўвалася ў Азіі і Афрыцы. У выніку L'Oréal пераглядзеў маркетынг і назвы падобных прадуктаў. Тэставанне на жывёлах – гэта адна з самых эмацыйных тэм у касметычнай індустрыі.
Гадамі актывісты крытыкавалі буйныя кампаніі, у тым ліку L'Oréal, за выкарыстанне тэстаў на жывёлах у мінулым. Пазней кампанія пачала інвеставаць велізарныя сродкі ў альтэрнатыўныя метады даследаванняў. Сёння L'Oréal часта падкрэслівае развіццё тэхналогій, якія дазваляюць скарачаць або змяняць такія выпрабаванні на жывёлах. Яшчэ адзін скандал павязаны з тым, што L'Oréal крытыкаваліся за празмежную рэтуш фотаздымкаў. Крытыкі казалі, немагчыма атрымаць такі вынік толькі дзякуючы крэму або макіяжу, нават самаму лепшаму ў свеце. Гэта выклікала дыскусіі пра тое, наколькі рэклама павінна паказваць рэалістычную прыгажосць. Гэта нагадвае нам простую ісціну. Нават самыя вялікія брэнды не бываюць без памылак. Як вы ведаеце, не памыляецца толькі той, хто нічога не робіць. Але галоўнае – гэта як кампанія рэагуе на крытыку і змяняецца. Паговорым пра зорак. На працягу дзесяцігоддзяў L'Oréal супрацоўнічала з сапраўднымі суперзоркамі. Сярод вядомых прадстаўнікоў былі Джейн Фонда, Энді Макдауэлл, Клодія Шифер, Дженніфер Аністон, Бейонсе, Іва Лонгорія, Хелен Міррен і Джуліана Мур. А сёння кампанію прадстаўляюць новае пакаленне зорак, інфлюэнсераў і сусветных амбасадораў прыгажосці. Ідэя тут проста. Кожнае пакаленне павінна бачыць сябе ў брэндзе. Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. А цяпер давайце паглядзім, хто прадстаўляе брэнд сёння. Калі раней галоўнымі тварамі рэкламы былі кіназоркі і супермадэлі, то цяпер кампанія робіць стаўкі і на музыкаў, і на спартсменаў, і нават на інфлюэнсераў. У Maybelline, напрыклад, адной з самых вядомых амбасадарак апошніх гадоў стала супермадэль Джиджи Хадид. Яе супрацоўніцтва з брэндам прыцягнула маладых пакупнікоў па ўсім свеце. Таксама вялікую ролю адыграла Шэй Мітчелл, актрыса і прадпрымальніца, вядомая мільёнам фанатаў. А яшчэ ў рэкламе брэнда можна было ўбачыць Storm Reid, Itsy і іншых прадстаўнікоў новага пакалення поп-культуры. І, калі чэсна, з усіх гэтых людзей я толькі ведаю Джиджи Хадид. Кампанія адмыслова выбірае прадстаўнікоў розных узростаў, нацыянальнасцяў і прафесій. Гэта дазваляе паказаць, што прыгажосць не мае аднаго стандарту. І вось тут узнікае цікавае пытанне, ці сапраўды знакамітасці ўплываюць на ваш выбар касметыкі? Напішыце ў каментарах. Вы куплялі нешта толькі таму, што гэта рэкламаваў ваш любімы акцёр ці спявачка. А зараз некалькі цікавых фактаў пра брэнд L'Oréal. L'Oréal сапраўды траціць мільярды еўра на даследаванні і распрацоўкі. У кампаніі працуюць 1000 навукоўцаў. Кожны год ствараюцца 1000 новых формул прадуктаў, але вельмі мала з іх вы пабачыце на паліцах магазінаў. Прадукцыя кампаніі прадаецца больш, чым у 100 краінах. У кампаніі ёсць спецыяльныя лабараторыі, якія даследуюць розныя тыпы скуры і валасоў людзей па ўсім свеце. L'Oréal – гэта не проста касметычная кампанія, гэта яшчэ і вялікі навукова-даследчы цэнтр. Давайце задумаемся, чаму 1000 касметычных кампаній зніклі, а L'Oréal засталася. Ёсць некалькі прычын. Першая – навука. Яны пастаянна укладалі грошы ў даследаванне. Другое – маркетынг. Яны умелі распавядаць гісторыі, якія чаплялі людзей. І трэцяе – пакупкі іншых брэндаў. Замест таго, каб усё ствараць з нуля, кампанія купляла перспектыўныя брэнды і развівала іх. Чацвёртая – адаптацыя. Свет мяняецца, і L'Oréal мянялася разам са светам. Памятаеце абяцанне ў пачатку відэа? Час адказаць. Галоўны сакрэт поспеху L'Oréal не ў фарбе для валасоў, і не ў рэкламе, і нават не ў знакамітасцях. Сакрэт у тым, што кампанія больш за 100 гадоў не перастала развівацца. Яна пастаянна вучылася, эксперыментавала, памылялася і рухалася далей. Беларуская прымаўка кажа: «Пад ляжачы камень вада не цячэ». І гэта ідэальна апісвае гісторыю L'Oréal. Калі б вы сёння запускалі ўласны брэнд касметыкі, што б для вас было галоўным? Якасць прадукту, рэклама альбо вядомая асоба ў рэкламе? Напішыце ў каментарах і патлумачце чаму. Калі вам спадабалася гэта гісторыя, паставце, калі ласка, падабайку і падпішыцеся на канал. Калі ў вашай ваннай стаіць 10 касметычных прадуктаў, ёсць шанец, што некалькі з іх ужо належыць L'Oréal. А калі не, магчыма, пасля гэтага відэа вы пачнеце заважаць іх паўсюль. Да сустрэчы ў наступнай гісторыі вялікіх брэндаў. Паговорым пра Toyota. І памятайце,
Хто шукае, той знаходзіць, а хто вучыцца, той расце.